Мова – гэта складаная знакавая сістэма, авалоданне якой патрабуе ад вучняў неверагодных намаганняў, складаных мыслительных аперацый. Таму цікавасць і матывацыя школьнікаў да вывучэння мовы часта зніжаецца. І тады вучань становіцца не актыўным удзельнікам працэсу пазнання, а пасіўным назіральнікам, не зацікаўленым у набыцці новых ведаў. Якасць засвоеных ведаў зніжаецца, працэс навучання становіцца малавыніковым. Эфектыўным сродкам для развіцця пазнавальнай актыўнасці школьнікаў, а таксама для паспяховага засваення лінгвістычных паняццяў з'яўляецца візуалізацыя. Менавіта ідэя візуалізацыі лінгвістычных паняццяў пакладзена ў аснову інтэрактыўнага плаката «Сям'я з дзіўным прозвішчам сказ», створанага для выкарыстання пры вывучэнні тэмы галоўнай даданай члены сказа ў 5 класе. Дадзены інтэрактыўны плакат мае адзіны тэматычны стрыжань, згодна з якім сказ – гэта сям'я, а члены сказа – гэта члены сям'і, тата, мама і дзеці, якія маюць свае адметныя рысы. Дадзеныя рысы-прыкметы на плакаце прадэманстраваны з дапамогай своеасаблівага мультыплікацыйнага відэа з аўтарскім вершам-агучкай. Візуалізацыя лінгвістычных паняццяў дапамагае ўявіць і структураваць асноўны вучэбны матэрыял, дапоўніць яго, забяспечыць даступнасць і лагічнасць у падачы інфармацыі, прадэманстраваць узаемасувязь паміж тэкстам і графічным адлюстраваннем. Акрамя гэтага, адзіны тэматычны стрыжань дапамагае арганізаваць выхаванне праз навучанне. Падабраныя сказы-прыклады захоўваюць выхаваўчы патэнцыял. Распрацаваны інтэрактыўны плакат можа быць выкарыстаны не толькі на вучэбных і факультатыўных занятках, а і пры самастойным вывучэнні тэмы, пры выкананні вучнямі дамашніх заданняў, пры арганізацыі самакантролю засваення граматычнага матэрыялу па тэме. Акрамя гэтага, дадзены плакат зацікавіць і вучняў пачатковых класаў, а іх настаўнікам дапаможа сістэматызаваць веды вучняў па тэме галоўнай члены сказа і арганізаваць апераджальнае навучанне для высокаматываваных вучняў па тэме даданыя члены сказа. Дадзены электронны адукацыйны рэсурс забяспечыць пазнавальную актыўнасць вучняў, бо задавальняе і замацоўвае такія значныя для іх запыты у новых ведах, у творчасці, у самасцвярджэнні, у перажыванні пачуцця поспеху. Пераканана, інтэрактыўны плакат «Сям'я з дзіўным прозвішчам сказ» – сучасны дынамічны сродак, які дапаможа настаўніку інтэнсіфікаваць навучанне, а вучням не толькі сістэматызаваць і засвоіць пэўныя лінгвістычныя паняцці, а і стаць зацікаўленым, матываваным і актыўным удзельнікам працэсу пазнання.